Яны ўпершыню пакінулі бібліятэчныя фонды і выйшлі ў свет чытача. Кнігі, выдадзеныя ў Расіі і Заходняй Еўропе ў 17-18 стагоддзях, выданні прыватных брэсцкіх друкарняў міжваеннага перыяду, кнігі са статусам «Беларускі нацыянальны дакумент» і рэдкія экземпляры перыядычнага друку. Усё, што па крупінках збіралася 75 гадоў. Усяго ў калекцыі Брэсцкай абласной бібліятэкі амаль 1500 рарытэтаў на беларускай, рускай, еўрапейскай мовах, а таксама на лацінскай і эсперанта. Вянец калекцыі бясспрэчна фрагмент Брэсцкай Бібліі 1563 года выдання. Отдел, конечно, небольшой. 1500 редких книг – это, собственно говоря, только начало. Мы очень надеемся на спонсорскую помощь, мы очень надеемся на дары. Книги, которые здесь будут собираться, конечно, не купишь в магазине, не закажешь по прайс-листу, не выловишь где-то еще в каких-то местах. Это в основном частные коллекционеры, дарители. Ну и действительно люди, которые неравнодушные, могут прийти и что-то подарить этому отделу. Такі падарунак зрабіла бібліятэцы прадпрыемства «Санта Імпэкс». Гэта унікальны рукапіс, які ўяўляе сабой збор дакументаў 17-19 стагоддзяў з архіва манастыра Святой Троіцы ў вёсцы Вольна Навагрудскага павета Вялікага княства Літоўскага. Цяпер гэта Баранавіцкі раён Брэсцкай вобласці. Гэта самае ранняе запісанне ў гісторыі Брэшчыны, якія захаваліся ў свеце. Каштоўнасць рукапісу заключаецца і ў наяўнасці на дакументах аўтографаў і пячатак высокапастаўленых гістарычных дзеячаў, мітрапалітаў кіеўскіх, галіцкіх і ўсяе Русі. Унікальныя дакументы і кнігі падарылі бібліятэцы і яе сябры, брэсцкія краязнаўцы, і тым самым унеслі ўклад у папаўненне фондаў сектара рэдкай кнігі. Дарэчы, ідэя такога аддзела ў бібліятэцы ўзнікла яшчэ 10 гадоў таму, а стала магчыма сёння, дзякуючы капітальнаму рамонту, які зараз ідзе ў бібліятэцы. Сейчас мы вносим изменения в проект. Надстройка еще одного этажа, потому что сегодня фонд библиотеки уже насчитывает там порядка больше 800 тысяч, а рассчитан на 500. Планируется вход, который здесь, он все-таки получился главный вход внутри двора. С парадного все-таки мы будем заходить с входа, а парадный вход это все-таки с улицы, с Кирова. Рэканструкцыю бібліятэкі плануецца завяршыць у наступным годзе на крайні тэрмін да тысячагоддзя Брэста. Да вялікай святочнай даты самі бібліятэкары ускладаюць надзею набыцця поўнага экземпляра Брэсцкай Бібліі. Мы мечтаем о полном экземпляре. Нас очень поддерживает руководство горисполкома, заинтересовано руководство облсполкома. Ищем спонсоров, знаем, где взять полный экземпляр Брестской Библии и очень надеемся на то, что к тысячелетию Бреста эта главная книга города вернется в эти стены. Падчас урачыстага адкрыцця сектара рэдкай кнігі адбылася і урачыстая цырымонія перадачы ў дар бібліятэкам Брэсцкай вобласці шматтомнага факсімільнага выдання «Кніжная спадчына Францыска Скарыны». Яго прэзентаваў дырэктар Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі Роман Матульскі. У выданні сабраны ўсе кнігі, якія ў свой час выйшлі з-пад станка знакамітага першадрукара. Людмила Салзна, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».